Мы з радостю згадзіліся паўдзельнічаць у гэтым праекце, бо мы разумеем яго важнасць. Разумеем, што гэта важная старонка ў гісторыі Беларусі, таму мы таксама не абыякавыя да яе. Вершы загінулых паэтаў – гэта тое, што можа нагадаць людзям аб гісторыі нашай краіны. Таму чакайце ад Акуты сваю асаблівую сучасную версію. І, спадзяемся, гэта патрэбна не толькі нам.